Што беларусаў прымусілі паўтараць за Лукашэнкам? Якія новыя падрабязнасці з'явіліся пра трывожныя планы ўладаў, а таксама хто далучыўся да нападак на Паўла Латушку і Святлану Ціханаўскую? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Крыптавалюта, інфляцыя і Лукашенка. Сёння ён прыняў у сябе кіраўніка Нацыянальнага банка Рамана Галоўчынку. І адметна, што пакуль ён быў прэм'ерам, то Лукашенка чахвосціў яго ледзь не на кожнай нарадзе і нярэдка рабіў гэта публічна. Цяпер жа Лукашенка хоць і тыкае чыноўніку па сваёй хамаватай звычцы, але ж агулам тон ужо зусім іншы. Не сказать, что ты сейчас в стороне, но все-таки в какой-то степени сбоку, и очень важно, как опытного человека, твое мнение по состоянию экономики в Беларуси на сегодняшний день. На что надо обратить внимание прежде всего? Лукашенко прызнаў одну праблему, правда, не столькі ў сябе, колькі ў свайго любімага суседа. Инфляция у нас немножко ускорилась, но процесс регулируемый. Как мы здесь будем регулировать, чтобы мы не попали, как россияне, в какую-то такую ситуацию, что потом выкарабкиваться будет очень сложно. Прагучала і галоўнае пытанне Лукашэнкі. Цяпер ён пачаў цікавіцца крыптавалютамі. Крипторынок, криптовалюта. Что это такое, с чем мы с тобой будем есть эту проблему, как мы ею воспользуемся, особенно сейчас, для того, чтобы обеспечить платежи. Много об этом говорится, ну и все-таки не такой развитый у нас этот рынок в Беларуси по криптовалюте. Улады запусцілі новы флешмоб «П'ем алей, як Лукашенка». Гучыць як хворая фантазія, але гэта зусім не прыкол, бо падчас нядаўняй паездкі ў Смалявіцкі раён Лукашенка зарабіў глыток рапсавага алею проста з бутэлькі. Рэакцыя яго падначаленых была імгненнай, і ўжо праз пару дзён бюджэтнікаў па ўсёй Беларусі таксама прымусілі піць алей на камеру. Шуміха вакол відэа з Ціханаўскай і грашыма ад Лукашэнкі не спыняецца. Цяпер падключыўся і Валерый Цапкала, які апошнім часам пазіцыянуе сябе як апанента Ціханаўскай і яе паплечнікаў. Цапкала заявіў, што пасля выхаду прапагандысцкага сюжэта на АНТ падаў афіцыйныя заявы ў польскую пракуратуру і нават у адмысловае антытэрарыстычнае падраздзяленне брытанскай паліцыі. У іх Цапкала патрабуе распачаць крымінальную справу і правесці поўнае расследаванне абвінавачванняў адносна Паўла Латушкі. Нагадаем, што ў сюжэце лукашэнкаўцаў сцвярджаецца, што Латушка нібыта хацеў спаліць штаб апазіцыі, каб радыкалізаваць пратэст, але ж, праўда, да справы чамусьці так і не дайшло. Цяпер жа Валерый Цапкала вырашыў выкарыстаць гэта, каб чарговы раз даць выспятка свайму апаненту. Ён акуратна заяўляе, што не лічыць Латушку арганізатарам злачынства, але, маўляў, такія сур'ёзныя абвінавачванні нельга ігнараваць. Таму Цапкала патрабуе правесці незалежную фанаграфічную экспертызу голасу, які гучыць у сюжэце прапаганды і падаецца як голас Латушкі. Маўляў, калі запіс будзе прызнаны фальсіфікацыяй, то гэта стане дадатковым доказам сфабрыкаваных крымінальных спраў беларускім рэжымам. Калі ж аўтэнтычнасць пацвердзіцца, то, мяркуе Цапкала, запіс стане важкім доказам у судзе супраць чалавека, які планаваў масавае забойства. Падарункі ад Лукашэнкі камбайнёрам разарвалі інтэрнэт. Беларуска паказала, што атрымаў яе муж за намалочаную 1000 тонн збожжа. Ролік сабраў ужо 1 200 000 праглядаў. Дарэчы, звярніце ўвагу на адзін смешны момант. Пакет з прадуктамі для беларускага камбайнёра чамусьці ўсыпаны лагатыпамі французскага ультралюксавага брэнда Louis Vuitton. У торбе аказалася гарбата, распушчальная кава, 2 бутэлькі вады, сасіскі для грылю, сервелат, салямі і грудзінка. Таксама камбайнёру далі грамату і 100 беларускіх рублёў прэміі. Цікава, што ў каментарыях людзі рэагуюць па-рознаму. Хтосьці кажа, што за цяжкую працу ў полі такога бонуса малавата. Хтосьці ў прынцыпе дзівіцца падыходу, маўляў, медыкам ці настаўнікам ніхто пакеты з прадуктамі не ўручае, а некаторыя настальгуюць па Савецкім Саюзе, маўляў, тады камбайнёрам-тысячнікам давалі не банку кавы, а новыя «Жигулі» і зорку героя працы.
Дарэчы, яшчэ крыху пра беларусаў і люксавыя французскія бренды. Блогерка Ева Коктыш, якая жыве ў Маскве, праз беларускі пашпарт нічога не змагла купіць у краме Сен-Лоран у Парыжы. Прычынай гэтага сталі санкцыі, накладзеныя Еўропай праз дзеянне рэжыма Лукашэнкі. Забарону на ўвоз у Расію і Беларусь прадметаў раскошы даражэй за 300 еўра за адну адзінку увялі яшчэ ў 24 годзе разам з 4-м пакетам санкцый. Таму крама Сен-Лоран зрабіла ўсё па законе, і блогерка сышла ні з чым. Я просто в шоке. Первый раз со мной происходит такое. Я не думала, что мы когда-нибудь с этим столкнемся. Я думала, это типа неправда. Сталі вядомыя новыя падрабязнасці пра трывожныя вайсковыя вучэнні Беларусі і Расіі. Цяпер агучылі дакладныя даты іх правядзення. Яны пройдуць роўна праз месяц з 12 па 16 верасня. На іх будзе адпрацоўвацца, цытата, супрацьстаянне магчымай агрэсіі, у тым ліку, і зноў цытата, вядзення абарончага бою, разгром праціўніка, які змог уклініцца ў абарону, і стварэнне умоў для аднаўлення тэрытарыяльнай цэласнасці дзяржавы. Прасцей кажучы, вайскоўцы будуць адпрацоўваць вяртанне сваіх жа акупаваных тэрыторый. Нагадаем, што гэтыя вучэнні вельмі насцярожваюць беларускіх суседзяў, бо пасля мінулых такіх трэніровак расіяне не вывелі свае войскі з Беларусі, а адправілі іх на Кіеў. Таму цяпер еўрапейскія краіны асцерагаюцца удараў па Польшчы ці краінах Балтыі. Лукашенка жа ў сваю чаргу іх супакойвае і нават паказальна перанёс беларускую частку вучэнняў ад заходніх межаў у глыб краіны. Але ж і тут ёсць адно але, бо сам жа Лукашенка ў апошнім інтэрв'ю пераконваў, што загадзя пра планы Пуціна напасці на Ўкраіну нічога не ведаў. Праўда, гэта ці нехто яго ведае, але па такой логіцы суседзі недарма нервуюцца, бо не дай бог, канешне, але можа і тут сітуацыя паўторыцца, і пакуль Лукашенка пераконвае ўсіх, што пагрозаў няма, Крэмль ужо мае свае страшныя планы. Камітэт дзяржаўнай бяспекі улятае беларусам у капеечку, ці дакладней у сотні мільёнаў даляраў. На нядаўняй нарадзе Лукашенка заклікаў не шкадаваць грошай на КДБ, і цяпер партал «Зеркала» пацікавіўся дакладнымі лічбамі, у якую суму з бюджэта абыходзіцца праца гэтага сілавога ведомства. Аказалася, што чым далей, тым больш растуць апетыты лукашэнкаўскай спецслужбы. Сёлета ведомству збіраліся выдзеліць больш за 420 мільёнаў беларускіх рублёў, альбо каля 130 мільёнаў у далярах. Гэта больш чым у 2 разы перавышае выдаткі на КДБ ў 2020 годзе. Калі глядзець сумы чыста ў рублях, то за апошнія 10 гадоў выдаткі на камітэт дзяржбяспекі павялічыліся амаль у 4 разы. У 2015 было 115 мільёнаў, а ў 2025 стала 420. І гэта яшчэ не ўсё, бо ўсе сілавыя ведомствы і КДБ у тым ліку атрымліваюць дадатковыя бюджэтныя сродкі праз розныя праграмы. Нярэдка рашэнне аб выдзяленні грошай ідзе па сакрэтных указах Лукашэнкі ці пастановах урада. Напрыклад, сёлета па спецыяльнай праграме КДБ павінен дадаткова атрымаць больш за 2 мільёны беларускіх рублёў. Усяго ж на ўсе сілавыя ведомствы па ёй выдзелілі больш за 2 мільярды ў беларускіх рублях. Па іншай сакрэтнай праграме, зацверджанай урадам, КДБ атрымае больш за 35 мільёнаў рублёў. Прычым ёсць вялікая розніца паміж запланаванымі выдаткамі і фактычнымі. Яе можна ўбачыць у справаздачах аб выкананні бюджэту. Напрыклад, летась па праграме забеспячэння інфармацыйнай бяспекі КДБ збіраліся выдаць амаль 2 мільёны рублёў, а па факце спецслужбісты выдаткавалі на гэтыя патрэбы амаль 9. Генпракуратура Беларусі працягвае нагнятаць. Цяпер адзін з галоўных заняткаў ведомства гэта даказваць генацыд беларусаў падчас Другой сусветнай. І цяпер пракуроры імкліва знаходзяць усё новыя і новыя звесткі. Напрыклад, цяпер пералічылі колькасць ахвяр у лагеры смерці Трасцянец, які знаходзіўся пад Мінскам. Беларуская генпракуратура заявіла, што там было знішчана 546 тысяч чалавек, што ажно ў 2,5 разы больш, чым лічылася раней. Праўда, доказаў сваіх падлікаў сілавікі не публікуюць і проста заклікаюць верыць ім на слова. Тут нагадаем, што Лукашенка асабіста даў загад шукаць доказы генацыда беларусаў. Прычым зрабіў ён гэта пасля 2020 года, калі канчаткова пасварыўся з Еўропай і Захадам. Да таго ж гэтая тэма яго увогуле не цікавіла. І тут нельга выключаць, што калі адносіны паміж беларускім рэжымам і Захадам нармалізуюцца, то тэма генацыда будзе так жа імгненна забытая і сілавікамі, і прапагандай, і найперш самім Лукашэнкам.
Берасцейскія партызаны супраць турыстаў. Беларус выклаў у TikTok відэа свайго аўтамабіля з пашкоджаннямі, з ягоных словаў, ад пнеўматычных куль. Ён кажа, што такім чынам жыхары вёскі Ваўкі Брэсцкага раёна спрабуюць прагнаць прыезжых рыбакоў і турыстаў. Па словах мужчыны, канфлікт паміж вяскоўцамі і гасцямі, якія хочуць парыбачыць на Мухаўцы, працягваецца каля 10 гадоў. Раней мясцовыя закопвалі каля ракі металічныя шыпы, каб машыны прабівалі колы. Цяпер нібыта перайшлі да абстрэльвання турыстаў з пнеўматыкі. Цікава, што каментатары падзяліліся на два лагеры. Першыя раяць ісці ў міліцыю, каб спыніць такую дзейнасць. Другія жа спачуваюць вяскоўцам і лічаць, што з шумнымі і нахабнымі турыстамі толькі так і трэба. Ілон Маск і Дональд Трамп падманулі звычайную беларуску. Чарговая гісторыя пра неверагодную даверлівасць нашых суайчыннікаў. На гэты раз ахвярай махляроў стала 50гадовая жыхарка Мінска, якая ў сацыяльных сетках пазнаёмілася нібыта з карэйскім акцёрам, які пасля непрацяглых зносін адправіў ёй сертыфікат на $20 мільёнаў, а таксама аўтамабіль Мерседес. Само сабою гэта было разводам, бо неўзабаве жанчына атрымала паведамленне нібыта ад міжнароднай службы дастаўкі, прычым на беларускай мове. У ім паведамлялася, што каб забраць багацце, трэба пералічыць $2000 мытных збораў. Разгубленая жанчына шчыра прызналася, што такіх грошай не мае, і тады пачаўся зусім ужо цырк. Махляры ўгаварылі беларуску набыць замежныя падарункавыя карты ў кошт аплаты таго нібыта мытнага збору, а легальнасць падобнай схемы ёй пацвердзілі ў месенджеры асабіста Дональд Трамп і Ілон Маск. У выніку, толькі аддаўшы ашуканцам 3000 беларускіх рублёў, мінчанка зразумела, што яе падманулі. На Магілёўшчыне дарослы сын забіў сваю родную маці. Пажылая жанчына ўжывала спіртное ў вялікіх колькасцях і піла шмат лекаў, што моцна раздражняла яе старэйшага сына. І часам мужчына выхоўваў маці, проста збіваючы яе на горкі яблык. Так адбылося і на гэты раз, але цяпер усё скончылася бядой, бо на наступны дзень жанчына памерла. Цяпер 52гадовы забойца знаходзіцца пад вартай, і яму пагражае да 25 гадоў калоніі, пажыццёвае ці нават расстрэл. Дзіўнага злачынцу затрымалі ў Віцебску. Мужчына трапіўся на крадзяжах элітнага алкаголю ў крамах, прычым аказалася, што злодзей ездзіць на Мерседесе бізнес-класа і з грашыма праблем не мае. Калі яго злавілі, то ён шчыра прызнаўся, што хацеў такім чынам атрымаць адрэналін і праверыць, ці яго зловяць. Цяпер гэтага дзіўнага экстрэмала чакае крыміналка за крадзеж і ад штрафа да 3 гадоў калоніі. А на Магілёўшчыне судзілі вясёлага начальніка. Там кіраўнік аднаго з камунальных прадпрыемстваў дазваляў падначаленым не хадзіць на працу, і за гэта ён браў дробныя падарункі – грошы, алкаголь ці нават каву альбо гародніну. Але ж у выніку ўсё скончылася не вельмі весела, бо начальніка асудзілі за хабарніцтва, далі яму месяц арышту і 12,5 тысяч рублёў штрафу. Акрамя таго, яму выпісалі забарону працаваць кіраўніком на 3 гады. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дызлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.